В эфире Радио Свобода. С вами Валер Калиновский. Мы ведем нашу видеотрансляцию з Менского палаца мастацтваў. Літаральна праз 10-15 хвілін тут пачнецца сёмая цырымонія ушанавання лаўрэата літаратурнай прэміі імя Ежы Гедройца. Гэта не выпадкова, відаць, абранае месца, таму што Ежы Гедройц, вядомы польскі літаратар і грамадскі дзеяч, выдавец знакамітага і вельмі важнага тыднёвіка «Культура», які выходзіў у Парыжы, нарадзіўся ў Менску, а хрышчаны быў зусім недалёка адсюль, у менскім касцёле Святога Роха на Чырвонай горцы, літаральна там у 50-60 метрах за намі, за палацам мастацтваў. І вось тут сёння ягонае імя будзе сёмае ушанаванне лаўрэата прэміі на лепшы твор на беларускай мове, празаічны твор сярод аўтараў, якія выдалі свае кнігі ў мінулым годзе. Сёлета мы маем шорт-ліст, пакуль не ведаем, хто пераможца, але можам паказаць, хто прэтэндуе. Прынамсі, спачатку мы можам паказаць вам, шаноўныя нашыя гледачы, кнігі, якія прэтэндуюць на званне лепшых твораў на беларускай мове, лепшых кніг на беларускай мове 2018 года. Гэта «Забойца анёла» Вінцэсь Мудроў, «Анка упала на заснежаны востраў», Павел Северынец «Беларусялім» і Владимир Орлоў «Танцы над горадам» і Альгерд Бахарэвіч, паршну звярнуць увагу на гэты тоўсты том «Сабакі Еўропы». Альгерд Бахарэвіч таксама адзін з прэтэндэнтаў і адзін з тых, хто прайшоў у шорт-ліст прэстыжнай літаратурнай прэміі імя Ежы Гедройца. Ну, апрача таго, што мы бачым кнігі, якія прэтэндуюць, мы таксама бачым і тут можам пабачыць і лаўрэатаў мінулых гадоў прэміі. Вось Владимир Някляеў прайшоў тут у кулуарах. Ягоная жонка Вольга размаўляе ажыўлена з калегамі. Вось ёсць і кандыдаты цяперашняй прэміі. Прынамсі, я бачыў Паўла Северынца, Владимира Орлова, якія прэтэндуюць на гэтую прэмію. Ёсць сябры журы сёлетняга конкурсу прэміі. Ну, давайте для пачатку мы спрабуем даведацца, што ж новага, чым адметная сёлетняя прэмія. У аднаго з сябраў журы, у Ціхана Чарнякевіча, я яго бачу, і давайте да яго падыдзем. Можна перапыніць вашу размову, спадар Ціхан. Вы, як сябра журы, маглі бы распавесці гледачам эфіру Радыё Свабода, чым адметная сёлетняя прэмія, може, і в матэрыяльным, і в арганізацыйным, і в творчым пляне? Я нават не ведаю, ці магу я па матэрыяльным плане быць адказным. Шчыра кажучы, не ўсё ведаю, але ведаю, што арганізатары спрабавалі павялічыць прыз пераможцу як мага некалькі месяцаў. Вось, я думаю, нас чакаюць сюрпрызы ў параўнанні з папярэднім годам, гэта дакладна. Ну, а праца журы была, як заўсёды, страшэнна цяжкай. Вось, я нават хацеў бы нейкай валер'янкі наесціся, но не відаць, уже няма часу. Ну, вы нам по секрету не скажете. Не. Дякую вялікі, будем чакаць. Але ваша думка такая агульная, скажите, на літаратурны працэс у Беларусі, наколькі ўплывае, наколькі падштурхоўвае, наколькі яно важное для вашей аудитории? Яно неяк не то што падштурхоўвае, але неяк, можа быць, працэс становіцца цыклічным дзякуючы этой прэміі. Все чакаюць, вось, ну, рэшце-рэшт вынікаў Гедройца, і тады зноў пачынаецца сезон, скажем так. Вось, і гэта вось кальцаванне такой нашай літаратуры, па-мойму, вельмі цікавае. Дзякуй вялікі. Это быў адзін з сябраў журы, які хвалюецца, які будзе называць пераможцаў сёлетняй прэміі Гедройца, Ціхан Чарнякевіч. Ну, а я гляджу, тут, конечно, такі літаратурны салон атрымаўся. Ёсць людзі іншыя, прадаюць кнігі, размаўляюць, гутараць. Барыс Пятрович, можа вы на некалькі хвілін уваги для гледачоў стрыма Радыё Свабода сказаць ваша ацэнка, наколькі развіваецца гэтая прэмія, як она мяняецца, уже сёмае выданне фактычна ёсць. Як вы лічыце? Не, ну, я думаю, что это повинны все-таки сказать свое слово критики и литературознавцы, найперш. Яны павінны даваць нейкія ацэнкі. Я, паколькі адзін з арганізатараў, нібыта Саюз беларускіх пісьменнікаў, то я не маю права даваць нейкія ацэнкі. Але мне падабаецца тое, што гэтая прэмія дала нейкі штуршок іншым прэміям. І з'явіліся прэміі і для паэтаў, і для перакладнікаў, і для
тых, хто піша нон-фікшн, дзіцячай літаратуры. Вось гэта вельмі важны момант. Тое, што зрабіла менавіта гэтая прэмія, менавіта прэмія Гідройца, якая была першай аўтарытэтнай, прэстыжнай прэміяй у Беларусі, увогуле для літаратараў беларускіх. Дякую вам вялікі за ваше меркаванне. Займайце пачэснае месца ў зале. У зале там зараз грае гурт Apple Tea, а толькі што прайшлі прадстаўнікі іншага арганізатараў з польскай амбасады, інстытута польскага. Дзень добры, можам з вами павітацца і павіншаваць чарговым святам літаратуры. Пан дырэктар, скажыце, калі ласка, як вы меркуеце, развіваецца гэтая прэмія, яна ўплывае на літаратурны працэс? Ваше меркаванне як звонку, як аднаго z organizatorów premii? Moim zdaniem oczywiście, moim zdaniem patrząc na przestrzeni ostatnich paru lat to jest ogromny postęp, ogromna ilość nowych książek. Po ilości widać ludzi, którzy się interesują tym tematem. Ta wystawa, ta nagroda spełniła wszelkie oczekiwania wobec niej stawiane, czyli pomaga w rozwoju literatury. Дякую велике. Я сподіваюся, що наші глядачі добре розуміють польську мову. Це Тадеуш Адамський, директор Інституту польського у Мінську, і разом з амбасадором так само прийшли. Дякую велике, що ви прийшли. Будете, видать, у перших шерегах активно удельничать. Ви вже читали кого-нибудь з претендентів на премію? Jeszcze nie. По-белорусски вже навчилися читати? Ja już czytaję po białorusku, ale wielmi ciężko jeszcze rozmawiać swobodno, ale... Але ви на доброму шляху. Сподіваюся. Дякую вам велике. Ну, ось такі літературні коли, розмови. Ми можемо зустріти різних діячів. Давайте заглянемо, може бути, поки що ще не почалося, але заглянемо у залу, яка там обстановка, як там зараз грає гурт Apple Tea. Для глядачів, для удзельників цієї презентації це буде фактично безплатний паўгадзінний концерт. Вони можуть послухати і так само відзначити, ушанувати сьогоднішніх лауреатів. Вечерину буде вести Андрей Хаданович, вибітний поет і ведовця усіх попередніх імпрезів ушанування лауреатів премії Гідройця. Ну і ось я бачу Владимира Орлова, один з айцов-заснавальників літературної премії Єжи Гідройця, нечакано в гэтым годзе став претендентом на эту премію і став у шорт-листі, і я лічу один з претендентів на головну премію. Скажіть, як ви цей крок зробили? Ну, чому нечакано? Я все життя пишу книги, по-моему, это чакано было. Просто несколько годов працював у журі. Ну, а потім вийшов з журі і почав писати. Ви спеціально вийшли з журі і написали, як нарешті самому поудільничати. Значить, вам все-таки не хапало этого драйву? Ну, я б не сказав. Вот. Ну, конечно, приємно бути у цьому короткому списі, у приємній компанії. Вот. Ну, что я вам хочу сказать, что меня уже тут пытались ваши коллеги про то, кто пераможа. Я отказал, что, ну, пераможа той, кого назове пераможцем жюри. Вот. И я ведаю с власного досвіду, что завсёды застаются незадоволенные решением жюри, але я не буду до их налезать ни в якім разе. Адчуєте на своей скуры рішення жюри? Ну, почекаємо. Так, як ви раніше були. Дякую велике, творчих вам поспіхів, господар Владимир Орлов, один з претендентів на сьогоднішню премію Єжи Гідройця, а в минулым шматгадовий сябра жюри этого конкурсу. Може, ще є час, покуль концерт, вийдемо на коридор, побачимо, які там протягуються літературні дискусії. Хоча зала все більше заповняється. Я в Андрея Хадановича спитав,
Добрый день. Калі реально пачнецца, ён сказаў, што прыблізна в 19:15 будзе рэальны пачатак, таму мы яшчэ можам крышачку паглядзець, якая атмасфера і як выглядае цяпер палац мастацтва. Тут адбываецца рамонт. Мы бачылі, што гэтая зала нумар 2, дзе прызначаная сама імпрэза, ушанавання, яна ўжо прайшла пэўны рамонт. Вось аформлена і даволі сімпатычна па-сучаснаму. Таксама гэтыя калідоры літаратурныя, гэтыя таксама сімпатычна выглядаюць. Вось і працягваецца. Вось мы бачым, ідзе лаўрэат леташняй прэміі Ежы Гідройця, пісьменнік і журналіст Зміцер Бартосік. Ну што, я хачу б таксама некалькі словаў, каб ён сказаў. Зміцер, вітаю. Вітаю, ты все-таки як бы будешь передавать гэтую корону. Ты прочитал усіх прэтэндэнтаў? Ну, большасць. Большасць з іх. Я не скажу. Моя душа мечется. Сапраўды, я разрываюсь просто. Не скажу. Мне вельмі дарагі Володя Орлов, мне вельмі дарагі Вінцэй Смудров, я вельмі люблю Альгерда Бахаревича. Не скажу. Добра, але тады пытанне як леташняму лаўрэату, як гэтае лаўрэатства, гэтая прэмія паўплывала на вас, на вашу творчасць, на ваши настроі, на ваши справы. Яна мяняе нешта? Разумееш, калі б ты гэтае пытанне задаў хвілін 5, у меня было 5 хвілін падумаць. Калі я сюды шел, мне приятель сказал, что ты, калі выйдешь вручать премию, ты не забудь сказать такую фразу. Калі я был маленьким, я таксама атрымаў премию. Дык вось, адказваючы на твоё пытанне, премия не робіць пісьменніка большым. Большым пісьменніка робіць увага чытачоў, так? Наклады, жаданне чытаць. Вось, премия просто прыемная штука. Лепш з ёй, чым без яе. Так. Дякую вялікі. Зміцер Бартосік будзе сёння вручаць, можа, першую, можа, другую. Якую прэмію? Першую? Першую прэмію на свайму наступу. Фактычна карону перадасць са сваёй галавы таму, хто пераможа. Ад дакументалістыкі нарэшце прыгожаму пісьменству, так? Так. Дякую вялікі, Зміцер Бартосік. У добрым гуморы. Павел Северинец, вось, магчыма, Зміцер Бартосік вам перадасць карону лаўрэата прэміі Ежы Гідройця. Вось, вы адзін з тых, хто ў шорт-лісце. Вось, вашыя адчуванні, бо мы вас больш ведаем пра як палітычнага дзеяча, як лідара супраціву, як ось курапацкага абаронцу, вось, а як літаратара. Як вы себе пачуваеце ў літаратурнай вось такой тусоўцы? Добра пачуваю. Для мяне ўсцешна, што «Беларусалім», хрысціянскі раман, намінаваны на лепшую кнігу 2017 года, бо 17 это год юбілею Бібліі з Карыны, а хрысціянская кніга наогул это падмурак тысячагадовай беларускай культуры. Ну, а сам «Беларусалім» это раман пра канец свету, які пачынаецца ў Беларусі. Багасловы кажуць, што ў кожную гістарычную эпоху былі сілы зла, які імкнуліся знішчыць свет, але заўсёды знаходзіліся людзі, якія гатовыя супрацьстаяць гэтаму злу. І калі мы ў Беларусі часам думаем, што ўсё кепска, зло паглынула нас канчаткова, няма больш безнадзейнага месца, чым нашая краіна, дык я ведаю, што людзі, якія здольныя супрацьстаяць яму і не дапусціць канца свету, яшчэ ў Беларусі ёсць. А вы больш літаратар ці палітык? Бо ў вашых словах я пачуў палітычную прамову, а не такога літаратара. Літаратура ў кнігах, ну а прамовы яны хутчэй пра будучыню Беларусі. Я не думаю, што это палітыка, это жыццё. Беларусь жыве, калі ёсць прэмія Гідройца, Беларусь жыве, калі беларускую літаратуру чытаюць, збіраюцца людзі, якія змагаюцца за першы прыз, таму жыве. Дякую вялікі, зычым вам прыз сёння. Магчыма, перш як атрымаецца. Дякую вялікі. Павел Северинец. Не бачна, што ён хвалюецца, бачна, што ён добра падрыхтаваны да такой ролі аднаго з прэтэндэнтаў на галоўную літаратурную прэмію ў Беларусі. Вось, мы там тым часам працягваем, ёсць яшчэ нейкі час тут пагаварыць з людзьмі, пабачыць, хто я гляджу, ці ёсць Альгерд Бахаревич. Бо кніжка Альгерда Бахаревича «Сабакі Еўропы», яна прадстаўленая, але ці ёсць сам аўтар, я
шчыра кажучы, яшчэ пакуль не заўважыў. І гэта ёсць такая даволі пэўна адна інтрыга, таму што Альгерд Бахарэвіч за ўжо шмат гадоў з'яўляецца адным з фаварытаў гэтай прэміі. У шорт-лісты ён уваходзіў 3 ці 4 разы. І 2 разы ён атрымліваў другое месца, Альгерд Бахарэвіч, 1 раз 3-е месца. І як бы ягоныя прыхільнікі, ягонай творчасці спадзяюцца, што ён атрымае нарэшце першую прэмію імя Ежы Гідройца літаратурную, што ягоная доўгая такая і плённая праца будзе ўшанаваная вось гэтым прызам. Вось таму ёсць, канешне, гэтай пэўная інтрыга, ці зноў у кроку ад яе. Вось, ну, пабачым, ці ён тут з'явіцца, калі абавязкова спытаем, што ён адчувае перад чарговым вось такім выпрабаваннем. Тым часам мы бачым яшчэ аднаго з арганізатараў. Беларускі пэн-цэнтр – гэта адзін таксама з сузаснавальнікаў прэміі Ежы Гідройца. Тацяна Нядбай, кіраўніца, старшыня беларускага пэн-цэнтру, абяцала нам кароткае інтэрв'ю перад пачаткам, толькі трэба яе адцягнуць ад гурту гэтых сімпатычных людзей, таксама збольшага літаратараў Вінцака Вечоркі, Левона Баршэўскага. Вось. Ага, і прадстаўніка амерыканскай амбасады, як я заўважыў па візітоўцы. Так, яна вельмі хвалюецца, трэба было ўсё арганізаваць, мы з ёй размаўлялі, трэба было нейкі прагон, электрычнасць прапала, пачалося такое хваляванне, але ўсё зрабілі, прагон арганізавалі, музыка пачалася і гатоўнасць нумар 1. Так, хіба мы паспрабуем яе адцягнуць увагу. Тацяна, наближается початок. Літерально 1 хвилину мы вас одну. Ну во, але Тацяна, во, бачите, она не захотела говорить, видать, вельмі занята. Ну, зразумела, так само, як і Андрей Хаданович, ёй трэба будзе адкрываць, пачынаць весці гэтую всю імпрэзу, і яна празмерна хвалюецца. Нічого. Один з лаўрэатаў прэміі прайшоў Владзімір Някляеў. Ягоная кніга пра аўтамат з газіроўкі з сіропамі без была у свой час першай прызнаная. Вось некалькі гадоў таму. Інтрыга захоўваецца, як спрабаваў гаварыць каго-небудзь нам распавесці, хто ж там усё-такі будзе лаўрэатам, як бы не выдаюць, вельмі дыпламатычна адказваюць і сябры журы, і арганізатары. Рашэнне то, канешне, ўжо ёсць, рашэнне ёсць, але яны будзе агучана толькі на самой вечерыне і ў жывым эфіры Радыё Свабода. А Радыё Свабода з'яўляецца інфармацыйным спонсарам літаратурнай прэміі імя Ежы Гідройца. Кожны год мы асвятляем, мы паказваем гэтую падзею ў жывым эфіры. І мы робім таксама інтэрв'ю з пераможцамі, з тымі літаратарамі, якія выходзяць на першае месца, атрымліваюць саму прэмію. Звычайна кожны год выдаецца тры прэміі, трэцяя, другая і першая. Яны даюць магчымасць літаратурнай стажыроўкі, даюць магчымасць выдачы кнігі у Польшчы, паколькі Польшча адна з сузаснавальнікі і спонсараў гэтай прэміі. І першая прэмія – это грашовы чэк на такую солідную суму. Здаецца, мінулым разам это было 5000 евро. Гэта сапраўды важная сума, але, відаць, пашана не менш важная, чым грашовы складнік этой премии. Лидеры партии БНФ подходят. Добрый день, философ Валентина Кудович. Все знакомые твары, все не только лидеры политики, але и літэратары. Спадар Владимир, може, у вас одну хвилину? Ви один з тих, хто отримав у свій час цю премію, і хто... И тебе зычу. Так, ну, будем стараться. Старайся. Скажите, тебе даст. В яким кірунку ось цей літературний процес, дякуючи этой премії, есть позитивный внесок у того, что есть штуршок некий для новых творов? Увогуле процесс идет сам по себе. Не праз прэміі ён ідзе, не праз медалі і ордэны, а ідзе праз творцаў, праз тое, што яны пішуць, а пішуць яны, трэба сказаць, не кепска, калі нават параўноўваць з маім часам, браць
скажем, узрост сённяшніх кандыдатаў, ну, за выключэннем там, можа, Арлова, які ўсё старэйшы, так? А вот туды уже дзе Севярынец, вось гэты ўзрост, гэта пакаленне, то яны пішуць ніколькі не горш, чым, скажем, іх равеснікі у тыя часы, калі я быў у гэтым узросце. Так што мне асабіста, як чалавеку, які займаецца літаратурай, больш ведае ўсе літаратурныя працэсы, якія адбываюцца ў всякім выпадку нашым памежжы блізкімі на захадзе і на ўсходзе, здаецца, што прэмія Гідройца, якой адзначаюцца найлепшыя творы беларускай літаратуры, якія з'явіліся ў бягучым годзе, яна абсалютна не горшая за любую прэмію любой суседняй нашай краіны, дзе адзначаюцца такія ж творцы. Еўрапейская літаратура, і гэта мяне страшэнна здзіўляе, потому што пры такім ціску, які сёння ёсць на ўсё, ну, проста на ўвесь культурны пласт, это феномен. Ну, як навогуле ўснаванне нас з вами в этой краіне. Дякую вялікі. Адзін з лаўрэатаў прэміі Гідройца Владзімір Някляеў. І давайце ўжо глядзім, што чутны галасы са сцэны. Імпрэза пачынаецца. Літаратурная ўзнагарода, якая мусіць спрыяць узаемнай зацікаўленасці чытачоў літаратурою, бліжэйшых суседзяў, бліжэйшай культуры беларускую і польскую, Беларусі і Польшчы адным. Але перш за ўсё гэта зацікаўленасць нас сваей найлепшай актуальнай сучаснай прозаю. І дзякуем, што ўжо ў 7-й раз мы можам вылучыць кампетэнтнае журы, можа вылучыць найлепшых пісьменнікаў з тых, што год таму выдалі кнігу прозы на беларускай мове. 7-й раз мы падводзім вынікі. Павел Костюкевич, Владимир Някляев, Игорь Бабков, Виктор Касько, Макс Шчур и Змитер Бартосик – імёны першых 6 лаўрэатаў літаратурнай узнагароды Ежы Гідройца. Некаторыя з іх ёсць у гэтай зале. Давайте прывітаем. Большасць сёлетніх фіналістаў, шорт-лістараў, прэтэндэнтаў таксама у гэтай зале. Давайте прывітаем Владимира Орлова, Альгерда Бахаревича, Адама Глобуса, Винцеся Мудрова, Павла Северынца, Анку Упалова. А яшчэ у гэтай зале мае словы набіраюць нейкія абароты урачыстасці, заснавальнікі, прадстаўнікі заснавальнікаў гэтай важнай літаратурнай узнагароды, прадстаўнікі беларускага ПН-цэнтра, прадстаўнікі незалежнага саюза беларускіх пісьменнікаў, дыпламаты, прадстаўнікі амбасады Рэспублікі Польшчы у Рэспубліцы Беларусь, прадстаўнікі Польскага інстытуту ў Менску. Давайте прывітаем усіх іх. Шановныя калегі, сёлета мы вырашылі інакш прадстаўляць 6 лаўрэатаў, крышачку інакш, таму на працягу вечарыны вы будзеце слухаць, вы будете глядзець. Увага на гэты важны экран, які таксама будзе прадстаўляць вам прэтэндэнтаў на узнагароду. Вінцэсь Мудроў, аўтар кнігі «Забойца Анёла». Як добра пахнуць венікі ля лазні гарадской. Нарадзіліся ў душы паэтычныя радкі.
Макар спыніўся, задзёр галаву, шукаючы рыфму слова венікі, але ў галаве круціліся толькі варэнікі. І паэт, плюнуўшы пад ногі, борздаў збег па прыступках. Звычайна на дзённыя сеансы народу ў лазню прыходзіла няшмат. Сёння ж каля касы стаяла вялізная чарга. Макар утрапёна агледзеў на тоўп, маракуючы, ці варта займаць чаргу, бо квіткоў магло і не хапіць. Ды, павагаўшыся, голасна запытаў: «Хто апошні?» Недаростак, азірнуўшыся, працяў яго дапытлява суровым позіркам. «Ты што, Бандера?» Макар на пачатку не зразумеў пытання. Стаяў зніякавелы і толькі потым уцяміў, што меў неасцярожнасць выдаць фразу па-беларуску. Яшчэ ніколі яго, беларускага паэта, аўтара 3 паэтычных зборнікаў, так не абражалі. Паэту у кароткае імкненне стала холадна, потым горача, а пальцы правай рукі міжволі сціснуліся ў кулак. «Ну што, хахляра, цябе зараз замачыць ці пасля таго, як памыешся?» Пудовы кулак быў пазначаны наколкай крыжа і зламаны ружы. «Б'юцца!» Змахнуўшы з вачэй мыльныя хлапякі, Макар убачыў, як кучаравы хлопец закінуў кулаком у грудзіну. Але той, як фантамас, толькі злёгку хістануўся. Мыла выядала вочы. Макар плюхнуў вады на твар. Слёзы засцілі свет. І ён толькі пачуў тупат босых ног, сіплую лаянку і бурлівы плёскат у лазеным басейне. Калі падбег да басейна, кучара выпускаў ужо бурбал. Пляшак сядзеў на ім, прыціснуўшы да дна, і нават не даваў хапануць паветра. «Ратуйце, патопіць чалавека!» Гаркнулі адразу з некалькіх глотак, і Макар, разагнаўшыся, скокнуў на лысую галаву. Ужо ў вадзе пляшак даў яму каленам у жывот. Макар глынуў смярдзючай хлёркі, усплыў, у 2 грабкі даплыў да нікеляванай лесвіцы, і галёнка ягоная знямела ад жалезнай сутаргі. Віснучы на парэнчах, Макар заехаў пляшаку пяткай у нос і кінуўся ў прымыльнік. Фае, на шчасце, было пустое, каса зачыненая, і Макар непрыкметным ценем праслізнуў у цеплавузел. Тут, у цёмным катуху, не хапала паветра, і ён адчуў лёгкую млосць. Вось уліп ды куліп. Добра яшчэ, калі Лёха ачомаецца. А як памрэ, завядуць крымінальную справу, пачнуць выклікаць на допыты. І добра яшчэ, каб у якасці сведкі. Не, пара завязваць з той паэзіяй, бо хутка за беларускую мову пачнуць збіваць нагамі. Гэта раней мы, беларусы, былі бы нэфаўцамі. Цяпер вось ператварыліся ў бандераўцаў. А з Бандерай, казаў той пляшак, размова кароткая. Могуць і на той свет выправіць. Макар з цяжкасцю нацягнуў штаны, нахіліўся, каб падняць кашулю, ды так і замёр нерухомы. За 3 метры ад яго стаяў пляшак і лёгкімі рукамі спрабаваў надзець трусы. На пляшака было страшна глядзець. Ён быў мокры ад макаўкі да пятак, да рэшты ссінелай, і яго ўсяго калаціла. І дрыжыкі былі нейкія дзіўныя. Лыткі, чэрава, лысая галава і ліловы азадак тузаліся, дрыжэлі, пульсавалі ў нейкім дзікім разнабоі, а з расквашанага носа і пабітай макаўкі ценькімі струменьчыкамі збегала юха. Пляшак, відаць, хаваўся ў кантрастнай ванне. Вада там ледзяная, таму і скачанеў, як цуцык. Міліцэйскай машыны каля лазні ўжо не было. Зірнуўшы на хуткую дапамогу, што калывалася на выбоінах, Макар паляпаў па сцёгнах, шукаючы цыгарэты. І толькі тады заўважыў, што надзеў чужыя порткі. Ён дастаў пачак, працягнуў скалелому гаротніку. Той памкнуўся вылушчыць цыгарэту, але пальцы зусім не гнуліся. І Макар сам уставіў цыгарэціну ў пасінелае вусна, стрыкнуў перад разбітым носам запальнічкай. Змагаючыся з дрыжыкамі, гаротнік зацягнуўся цыгарэтным дымом, і на змарнелым твары яго нарадзілася журботная усмешка. Вінцэс Мудроў, зборнік апавяданняў «Забойца Анёла», выдадзеная летась кнігазбораў. А зараз фрагмент. Вы пазналі голас, я думаю, гэта пазнавальны голас актуальнай маладой беларускай паэзіі Віталь Рыжкоў, які дапамог нам з агучкай большасці сёлетніх
роликов. Владимир Орлов, сборник «Танцы над городом». Мы приходили в Авутку, але танчили босонож. И крытый рубероидом с битумными швами дах делился с нами назапашанный за день теплынёю. Канона не існавала, и все отбывалося по-рознаму. Часам мы утварали кола вакол коткі, ды тая не заставалася на месцы, рухаючыся па ўласнай складанай траекторыі. Котка ніколі не блыталася под ногамі. Яна трымала дыстанцыю і таксама танчыла. Мы пачыналі разам з музыкай. Спярша ў паветры тонка-тонка звенела невідочная страла, і з гэтым гукам дзесьці взлятала рука дырыжора. Музыка была нячутнай вуху, аднак запаўняла сабой усю прастору і цалкам брала ў сваю уладу. Мелодыі нябесных сфераў. Вызначэння мне не надта даспадобы, але лепшага знайсці не ўдалося. У маім уяўленні для нас гучалі санаты, імклівыя алегра, задуменна павольныя анданты, імпэтныя, кантрастныя скерца. Наш танец немагчыма дакладна апісаць, бо кожны аддаваўся яму па-свойму, ды існавала тое, што яднала. Тут не было старэйшых і малодшых, галоўных і тых, хто мусіў слухацца. Усе роўныя, і гэта давала непараўнанае пачуццё лёгкасці і свабоды. Спачатку мы рухаліся маленькім колам у адзін бок, потым, не згаворваючыся, паварочвалі ў іншы. Кола то пашыралася, то наадварот. Сціскалася так, што мы судакраналіся плячыма і рукамі. Кожны такі дотык быў неверагодна прыемнай, нагадваючы адчуванне, калі я, малы, кранаў ручкаю маму. Праз нейкі час надыходзіла імкненне, калі мяне і, упэўнены, усіх астатніх працінала пачуццё вусцішнай самоты. Тады мы без усякае каманды бралі адно аднога за рукі, і котка зноў выходзіла ўсярэдзіну. Раз і назаўсёды зацверджанага парадку ў коле не існавала. Мы мяняліся месцамі, і таму я памятаю рукі ўсіх танцораў. Маленькая і цёплая рука гімнасткі здзіўляла моцнымі кароткімі пальчыкамі, якія я мог асцярожна перабіраць, адчуваючы, як яны адгукаюцца лёгкім пахоўваннем нябачных іголачак. Здаралася, мае ногі сустракаліся з ейнымі такімі ж маленькімі цёплымі ступакамі. Рукі настаўніка таксама былі цёплыя і моцныя, аднак вялікія ды шурпатыя, а яшчэ знаёмыя з дзённага жыцця, бо ён, спаткаўшы вучня ў школе або нават у горадзе, штораз увітаўся за руку. Залацістая мела рукі на дзіва далікатныя і амаль няўлоўныя, з ядвабнымі падушачкамі на пальцах, вакол якіх віхурыўся ветры. Кіяскёрка уражвала шорсткімі рукамі з мазалямі. Відаць, не толькі гандлявала газетамі і часопісамі, але, думалася мне, часам садзіла памідоры і кветку. Ейныя выцягнутыя далоні з доўгімі пальцамі неслі камфортны халадок і любілі злёгку сціскаць чужую руку, прынамсі маю, ад чаго па ўсім целе разлівалася хуткая гарачыня. Тое самае дзеялася, калі ногі сутыкаліся з сухімі лодачкамі яе ступакоў. Потым мы абдымаліся за плечы, ствараючы зусім шчыльнае кола, у якім кожны чуў дыханне ўсіх іншых. Вузкія плечы настаўніка сцвярджалі сабе дужасцю. Гімнастка, здавалася, заўсёды гатовая выслізнуць з-пад твае рукі, ды ніколі не рабіла гэтага. У кіяскёркі плечы чымсьці нагадвалі ейныя рукі, а ў залацістай здзіўлялі дзьмухаўцовай эфірнасцю. У такія хвіліны котка вандравала з пляча на плячо, часам асцярожна выпускаючы кіпцікі, што, як выглядае, замяняла для яе нашы абдымкі. Расціскаць абдымкі ніколі не хацелася, але законы танца былі вышэйшымі. Набліжалася хвіля, у якую мы, без чыго-небудзь знаку, не спыняючы руку, зноў браліся за рукі і заплюшчвалі вочы. Першы раз уявілася, што такое жаданне наведала адно мяне. Ды, у поты стрэліўшы позіркам па баках, я пераканаўся, павекі апушчаныя ва ўсіх. Так мы рухаліся даволі доўга, і гэта была самая небяспечная частка танца, бо дах меў невялікую плошчу. Аднак, калі кола набліжалася да краю, котка падавала нягучны сігнал, і ўсе на міг заміралі. Аднойчы настаўніка аддзяляў ад бездані вузкі раўчук бляшанага вадасцёку. Іншым разам адна ножка гімнасткі ўжо марна намацвала цвёрдую паверхню. Ніякага пярэпалаху не ўзнікала,
і мы пачыналі танчыць, пакрысе аддаляючыся ад магчымасці палю. І нарэшце ў бязвучным суладзе танца надыходзіў момант, калі мы адпускалі рукі і ўскідвалі іх у неба, туды, адкуль на нас глядзелі зоркі. Владимир Орлов «Танцы над городом». А тыя, хто спалохаўся, што будуць толькі завочныя прэзентацыі, што не будзе жывых выступаў, віншавальных вітальных словаў, не мелі рацыю, яны будуць. Хочу паклікаць на гэтую сцэну да мікрафона чалавека, дзякуючы якой прэмія Гідройца зноў напаўняецца большай і большай не толькі сімвалічнай важкасцю. Кола спонсараў, мецэнатаў, людзей неабыякавых да літаратуры і гатовых яе падтрымаць пашыраецца таксама. Чалавек, які адну з найбольшых, відаць, прац па падрыхтоўцы вёў, і будзе лагічна, калі яна прывітае нас на сцэне. Паэтка, старшыня беларускага ПМ-цэнтру Тацяна Недбай. Калі ласка, вітайце. Добры вечар усім. Вельмі складана выступаць пасля такіх ролікаў, і святло беларускай літаратуры асляпляе. Але ў мяне сёння вельмі пачэсная роля. Я хацела б дзякаваць тым, без каго сапраўды гэтая прэмія не адбылася. Канешне, гэта Саюз беларускіх пісьменнікаў, наш сталы партнёр. Я вітаю тут пасла Польши Артура Михальскага. Пасольства Польши было адным з суzaснавальнікаў прэміі ў 2011 годзе. У нас упершыню сёлета з'явіліся беларускія фундатары прэміі, і гэта вельмі важны крок. Мы заўсёды да гэтага імкнуліся, і нарэшце гэта атрымалася зрабіць. Я прывітаю фундатараў, гэта адвакацкае бюро Бараўцоў і Салей, і сёння ў нас ёсць тут Васіль і Аліна Салеі, якім проста дзякую. Хацела б сказаць, што адвакацкае бюро Бараўцоў і Салей гэта ўвогуле даўні партнёр ПН. Яны нам дапамагаюць пробона з нашымі юрыдычнымі справамі. Гэта прыватнае прадпрыемства Тэрасофт. Калі ласка, апладысменты. Гэта таварыства з абмежаванай адказнасцю EXP Capital. Яны першымі далучыліся да фундавання прэміі з беларускіх арганізацый. Гэта Юры Зісер прыватна падтрымаў прэмію. І таксама ёсць іншыя партнёры, якім мы проста дзякуем. Хацелася б таксама сказаць пару словаў пра партнёраў цырымоніі. Гэта Apple Tea, дзякуй вялікія музыкам цудоўным, якія ствараюць нашы настроі. Гэта выдавецкі дом Малпрэс, усім раю, дарэчы, выдавацца там. І гэта, канешне, гаспадары гэтай цырымоніі. Гэта новая прастора галерэі Арт Беларус, зал нумар 2, у якім мы з вами тут. І дзякуй вялікі польскаму інстытуту за падтрымку, за супрацу, за тое, што вы былі з намі ў гэтым нелёгкім працэсе. Дзякуй. Літаральна пару словаў яшчэ. Я хацела сказаць вялікі дзякуй аўтарам ролікаў. Гэта тэкст чытаў Віталь Рыжкоў, а відэа рабіў Улад Карпаў і творчае аб'яднанне «Інакш». І вялікі дзякуй інфармацыйным партнёрам. Сёлета ўпершыню ў «Свабодных новостях плюс» выходзілі рэцэнзіі на ўвесь лонг-ліст для людзей, якія ўсё яшчэ чытаюць папяровыя газеты, іх шмат, але да іх інфармацыя пра прэмію практычна не даходзіла раней. Гэта народная воля, якая таксама з намі супрацоўнічае. І
І вялікі дзякуй таксама Насці Карнацкай і тэлеграм-каналу Белвід. Дзякуючы Насці Карнацкай у нас і выходзілі рэцэнзіі ў свабодных новасцях. І, канешне, дзякую ўсім іншым СМІ, з якімі проста іх пералічваць, я думаю, што стомімся слухаць, але дзякуй вам вялікі, таму што без вашай працы мы б не маглі даходзіць да нашага чытача. Дзякуй. Зараз попрошу на гэту сцэну кіраўніка арганізацыі ПЕС, якой таксама гэтага свята б не было б часткі вельмі важных для прызёраў штогадовай прэміі гідроіцу ўзнагародаў, не права выдаць сваю кніжку, не творчага уже легендарнага адпачынку на востраве Готланд у Швецыі. Слова кіраўніку Саюзу беларускіх пісьменнікаў, галоўны рэдактар часопіса «Дзеяслоў» празаік Борис Петрович. Калі ласка. Добрый вечер, шановные сябры. Со святом нас усіх. Со святом, бо уручэнне чарговых прэмій імя Гідройца — это сапраўднае свята сучаснай беларускай літаратуры. Нам 7 гадоў. 7 гадоў — гэта немалы ўзрост і для чалавека, а для прэміі гэта увогуле час, можа быць, падбіваць нейкія вынікі. Дзіцячы садок мы ўжо скончылі, ідзем у школу, будзем далей жыць, развівацца і працаваць. Як вы ведаеце, прэмія была заснавана 7 гадоў таму, і сярод заснавальнікаў быў Саюз беларускіх пісьменнікаў. І заўсёды было трошки крыўдна за тое, што прэмія адна, што для тых, хто пачынае шлях з доўгага ліста, праходзіць праз лонг-ліст, потым шорт-ліст, все заканчивается тем, что нехта один забирая ўсё. Мы с самого пачатку лічылі, што гэта трошки несправедліва для пісьменнікаў, і таму у свой час заснавалі яшчэ прэміі другую і трэцюю. Другая прэмія, як сказаў Андрей, гэта творчы адпачынак на востраве Готланд, Швецыя. Трэцяя — гэта выданне кнігі, новай кнігі аўтара. Сертыфікаты падрыхтаваны, засталося толькі ўнесці прозвішчы. Я сам не ведаю пакуль, хто будзе гэтымі лаўрэатамі, але на сёння скажу сказаць усім, хто ўвайшоў у шорт-ліст, што вы усе ўжо на гэты час пераможцы. Я вас віншую і жадаю зрабіць яшчэ адзін апошні крок, падняцца на апошнюю прыступку, атрымаць самы галоўны прыз. Поспехаў вам і всего самого найлепшага ў творчасці. Дзякуй. І вельмі слушна, калі наступны прамоўца нагадае нам, што у нашай прэміі былі міжнароднай прэміі былі польскія сузаснавальнікі, і дагэтуль яны ёсць. Нам вельмі прыемна, што нас падтрымлівае польскі інстытут у Менску, і, безумоўна, польская амбасада. Хочется, каб тут і цяпер слова ўзяў надзвычайны і паўнамоцны пасол Рэспублікі Польшча ў Рэспубліцы Беларусь Артур Міхальскі. Калі ласка. Serdecznie witaję Was, poważane gospodarstwa, drogie białoruskie siabry. Mnie wielmi przyjemna sustrzec z Wami na świętej ceremonii uruczenia literaturnej premii imienia Jerzy Giedroycia lepszemu białoruskiemu pismienniku za minuły rok. A z samego początku zasnowania idea ich premii było stymulować białoruskie literaturne osarodie, budować fundament dla jego stabilnego i postojannego rozwoju. I takim czynem my w pełnym sensie realizujemy wolę wielkiego
patriota Rzeczypospolitej, jej bogactwem narodów, kultury i mowów. Człowieka, czyje imię nosi premia Jerzy Giedroycia. Imię człowieka, jaki narodził się i prawił pierwsze jechady życia w Mińsku, a na pracjaku następnego bohata życia i u Polszczy, i u migracji poświęcił swoją pracę na korzyść Polszczy. Człowieka, jaki jak nikt inny symbolizuje ideę białorusko-polskiego współpracownictwa. Ja przekonany, że poczata niektórych lat temu praca dla rozwoju białoruskiej literatury już zaraz przynosić swoje wyniki. My możemy mówić про rozkwit literatury twórczości, a szmat unikalnych, ciekawych knih już trafiło u kanon białoruskiej twórczości, jak knihy ważne i warte uwagi. Ja upewniony, że wieloletnie laureaty, jak i ich poprzedniki absolutnie zasłużyli to zwanie i szczerze ich winszuję. Wielkie dziękuję chcę сказать wszystkim literatorom, że przyjęli udział w konkursie, członom jury, organizatorom, partnerom premii za ich pracę. Drogie białoruskie siostry, ja powiem jeszcze kilka słów po polsku, ponieważ przyjechałem niedawno i po białorusku na razie mogę tylko czytać. Ale myślę, jak przyjechałem na Białoruś, pierwsze kroki skierowałem do Teatru Janki Kupały, do Teatru Białoruskiej Dramaturgii i wszystko było zrozumiałe. I dlatego myślę, że jeśli ja wszystko zrozumiałem, to pewnie jak ja teraz mówię, to wy też wszyscy rozumiecie. Tym bardziej, że na tej sali jest tak wiele osób, którym bardzo bliska jest idea bliskiej współpracy Polaków i Białorusinów. Wydaje mi się, że potrzebujemy poszukiwać naszego wspólnego bogactwa, naszych wspólnych doświadczeń i bardzo się cieszę, że jestem tutaj dzisiaj z wami. Ta atmosfera, poczynając od Apple Tea, bardzo mi się udziela. Jestem po raz pierwszy. Cieszę się, że jestem wśród ludzi, dla których bardzo ważny jest język. Język nosi ze sobą kulturę, jest zwykle symboliczny, organizuje wspólnotę. Bardzo się cieszę, że jestem razem tutaj z Państwem. Dziękuję bardzo. Panie ambasadorze, pięknie panu dziękujemy za ciepłe, wspaniałe słowa, zwłaszcza za białoruskie słowa. Zachęcamy. Fajnie panu to wychodzi. А казалася про вельми слушные речі. Ми цінім і шануємо Єжи Гідройця не тільки як переконаного інтелектуала антикомуніста, не тільки як чоловіка, який бачив близькую будучыню, якая для нас сапраўднасцю зрабілася у раўнавартасных партнёрскіх адносінах з незалежнай Літвой, з незалежнай Украінай, вядома ж, з незалежнай Беларусю, але яшчэ як рэдактара, які за 53 гады працы у Мезон Лафіт выдаў 637 томікаў парыжскай культуры, а разам з кніжкамі бібліятэкі культуры разам выходзіць больш за 1000. Прыклад кожнаму сённяшняму беларускаму пісьменніку, перакладчыку, выдаўцу. Павісла ціша, мабыць, выдаўцы спалохаліся перспектывы працаваць аж так плённа. Шановныя калегі, давайте паслухаем вытрымкі з цудоўных леташніх кніжак і сёлетніх кніжак лаўрэатак.
Анка упала на заснеженный остров. Полицейская я сказала, што да таго, як усё здарылася, у прывакзальным фастфудзе мы знаходзіліся секунд 20, але цяпер разумею, што секунды 3-4. Тунтыматон зайшла першая, я за ёй, апошняй прыпала фартуна. Мы хацелі пачакаць хвілін 10 у цеплыні, пакуль не прыедзе электрычка, але нават прысесці не паспелі. За сваёй спінай я пачула мужчынскія рыкі, гукі, бойкі, грукат мэблі. Паварочваюся і бачу, што паміж двума мужчынамі, як агенчык у сваёй чырвонай куртцы і з паласатай, як у бураціна шапкай на кучарашках, стаіць фартун, узняўшы ўверх свае празрыстыя рукі. Засланяе сабой аднаго ад другога. Спыніцеся, што вы робіце? Мужчына, які перад ёй, яна мо дастае макаўка да пляча. Гэта мажны, белы дзядзька гадоў 60, у акулярах, кепцы, з доўгімі сабранымі ў хвост сівымі валасамі, са злосным і свіным выразам твару. У наступны момант ён робіць замах рукой, і я не магу даць веры вачам, б'е фартун. Яна падае спінай на стол, закрываючы твар рукамі. Мужик замахваецца ногой, але крэслы замінаюць, нязручна біць. Дзіўна, як шмат можна паспець падумаць у адзін момант. Я падумала, што калі удару яго будзе толькі горш. Зрэшты, калі інакш не атрымаецца, я гатовая ззаду яго крэслам па башцы ляснуць. Я апынаюся побач з імі, прыгнуўшыся, абхопліваю фартун за плечы і адцягваю бок са словамі «Мы сыходзім, мы сыходзім, мы сыходзім». На маім запясці боўтаецца пакет з сувенірамі, які я купіла ў тэхнічным музеі. Мужик яшчэ кідаецца ў розныя бакі і раз'ятрана раве. У наступны момант сівы, як клын белы дзядулька, які пры хадзе абапіраецца на спецыяльны вазок, абвяшчае, што вось у гэтага мужика са свіным тварам толькі што спрабавалі скрасці заплечнік, праверце, ці на месцы вашыя гаманцы з грашыма. Тым, як пачуваецца фартун, дзядулька не цікавіцца. Параючыся з Тунтыматон, я прашу супрацоўнікаў выклікаць паліцыю. Тунтыматон гаворыць, што пофіг на цягнік, мы дачакаемся паліцэйскіх. Ахова заблакавала выхад. Свінатвары мужчына спакойна жарэ сваю порцыю ежы, ні на каго не глядзіць, толькі з дзядком пасміхаюцца адно адному. Фартун сядзіць, павесіўшы нос. Аднекуль вынырвае жанчына, якая прадстаўляецца журналісткай, і просіць расказаць, што здарылася, але фартун не хоча нічога казаць, ні ёй, ні ахове. А дзе тут чалавек, якога яна сабой закрывала, не маю ўяўлення. Тунтыматон пазней сказала, быццам затрымалі і яго. Чарнаскуры мужчына паведамляе нам, што таксама гатовы быць сведкам нападу, калі прыедзе паліцыя. Фартун, ніколі, ніколі, ніколі не ўлазь паміж мужчынамі, якія б'юцца, кажа Тунтыматон. Ёсць, мама. Фартун дакранаецца пальцамі да скроні. Больш ніколі не буду. Але давайте мы пойдзем, я не хочу болей думаць пра гэта. Я ж сама вінаватая, сама улезла. Хай ён ідзе, ён жа прыйшоў паесці, а тут такое... Не, ён проста так не пойдзе, кажа Тунтыматон. Ён нават не папрасіў прабачэння. Я не думаю, што ягонага прабачэння было б даволі, гавару я. Фартун, ён ударыў цябе. Ты магла загінуць, магла стукнуцца галавой. Калі б ты апынулася на падлозе, ён відавочна пінаў бы цябе. Для яго біць жанчыну нармальна. Ты хочаш быць добрай, але дазваляючы яму пайсці, дазваляеш яму біць іншых. Фартун дае паказанні. Паліцэйская дапытвае нас і запісвае нашыя кантакты. Фартун павінна дастаць ліст са справаздачы па яе заяве. Яна не хоча даваць адрас цёткі, тая будзе хвалявацца. Які ў нас адрас інтэрната? Фартун зусім разгубілася і не памятае. Я паказваю паліцэйскай старонку з кантактамі школы на сваім тэлефоне. Магчыма, нас яшчэ дапытаюць перакладчыкамі на родную мову, каб ведаць больш дэталяў. Якая нашая мова? Паліцэйская запісвае. Самарійская, руская, арабская. Анка упала на заснеженный остров. Давайте пляскаць і ушаноўваць аўтараў. Безумоўна, кожны з 6 ужо пераможца на гэтым нашым свяце. А зараз мы паслухаем урывак, можа быць, самага тоўстага, самага цяжкага, але гэта не адзіныя вартасці гэтай кнігі. Я пра роман «Сабакі Еўропы» Альгерда Бахаревіча. Калі ласка. Хто б ведаў, як мне надакучыла ваша беларуская мова. І хто б ведаў, з якой асалодай я пішу гэта. Надакучыла, надакучыла, дакука, нуда.
Яна мне абрыдла. Брысь, мова, брысь, ты ўдосталь нацешылася. Тобой не заробишь, не забьешь, не побавишься, тебя уже не забудешь. Нібы незнаёмая жанчына ў прывакзальным тумане, выкрадальніца пакінутых на хвілінку дзяцей. Некалі ты з'явілася з ніадкуль, узяла мяне за руку і павяла ў тлумны, запляваны падземны пераход, поўны бляклых вітрын, азяблых голубоў і прадаўцоў латарэек. А я ўсё азіраўся туды, дзе засталіся стаяць чамаданы, надзейныя, начыненыя будучыняй, ужо нічые. Ты разлучила мяне з роднымі, ты прымусіла мяне прымроіць нейкі народ, празрысты, няўлоўны, няісны. Год за годам мы хадзілі з табой па свеце, начавалі ў дзіўных месцах, нейкіх мухамалочных вёсках, у бібліятэках, закінутых замках, у нейкіх падазроных заездных дамах. Дзе давядзецца? Ты купляла мне танныя цацкі і карміла, пакуль я не вырас. Ты вучыла мяне гаварыць ціха, а думаць хутка. Удзень ты прымушала мяне жабраваць і кленчыць, а ўначы абяцала мне царства. І вось урэшце, куды ты мяне прывяла, у гэтую цёмную, нібы задымленую, здымную, аднапакаю, у доме з мемарыяльнай дошкай, у горадзе М, у часы усеагульнага мораку. І ваша расійская мова мне канчаткова апрыкрала. Хто б ведаў, як яна мяне дастала, што ёй не скажаш, усё ўжо было. Усё адгукаецца тысячай бязглуздых рэхаў і даўно астылых літар. Гатовыя канструкцыі, чугуннае ліццё, мова труба, пакладзеная ў поперак нашых жыццяў. Ты заўжды чагосьці хацела. Яшчэ ў жываце ў мамы, калі я яшчэ і чалавекам не быў, а так, злепленым чучалкам. Ты ўжо настойліва стукалася, чытала мне маралі, душыла сваімі ватна-марлевымі павязкамі, заражала мяне страхам. Мова, якая заўжды прыходзіць нібы з вопшукам. Мова, якая заўжды мае права. Брысь, расейшчына, брысь, бляшаная мова жэсаў і пажарскіх карпусоў. Мова вялікай і ліпкай літаратуры, голас мільёнаў маленькіх і лютых сваёй дробнай злобай людзей. А ангельская, яна агоркла не менш. Тое, што вы завяце, ангельскай, усяго толькі раздзьмутае, як пухліна, гумовае сэрца, якое натужна пампуе мільярды словаў штодня, нежывое сэрца, над якім павесілі лямпу. Холоднае, люмінесцэнтнае свецень. Мова фастфуд, ад ангельскай паўсюль плямы, быццам свет, гэта ўсяго толькі кучка сурветак на нечым стале. Ангельская мова на транстлушчах і штучных дабаўках. О, яна ўмее падмазаць. Як шмат людзей думаюць, што ведаюць ангельскую і лічаць, што гэтага хопіць для шчасця. Наіўныя дурні. Як шмат мы маглі б сказаць, калі б адмовіліся ад вашага інглішу, калі б сказалі раз і назаўжды сваё «не» гэтай оргіі паразумення. Гішпанская? Астматычны кашель забойцы, якога-небудзь чэснага монстра Чэ, смех мясніка Тарэадора. Нямецкая? Горкая рэдзька, якая некалі ўявіла сябе геніем і звышчалавекам, а цяпер усяляк выпінаецца, каб зноў падавацца нармальнай. Французская? Недалушчанае пісьмо звонку, недалужны філазофскі жаргон усярэдзіне. Польская? Пыха другасных паэтаў, ад якой словы ажно трашчаць, пырскаюць, лопаюцца, як кілбаскі на патэльні. Што это вы там все пішаце? Ён здымае вочы ад тэлефона і незадаволена рыпіць крэслам. Пішу. Млява апраўдваюся я, прыкрываючы далоней шэрыя аркушы. Піпішу, перадражнівае ён. Напіпісалі ўжо на 3 ліста. Дайце сюда. Ён рашуча выцягвае паперкі з-пад маіх рук. Твар ягоны крывіцца, нібы ён зараз заплача. Что это? Что это, я вас спрашиваю? Ну, ё ж вашу не скажу, ну что это такое? Ну за что мне вот это вот все, а? Вы глухой или больной? Я вам что сказал? Напишите, при каких обстоятельствах вы познакомились с... А вы что пишете? Брысь, брысь, какие-то килбаски, расейщина. Блин, да я тут не понимаю ни слова. Тут не разобрать вообще ни хрена. Альгерд Бахаревич, «Собаки Европы».
Усім дасталося, ніхто не сышоў пакрыўджаны. Да? Добрыя людзі, кожны год над прэміяй Гідройца працуе вялікая каманда, якая набліжае гэтае свята. Сёе-тое зараз мы пачуем з вуснаў сакратара прэміі, якога прашу вас прывітаць. Алексей Стрэльнікаў. Сапраўды я хацеў бы, па-першае, падзякаваць сваіх калег, якія дапамагалі мне цягам года і цягам апошніх некалькі дзён рыхтаваць менавіта гэтую імпрэзу. І мне здаецца, это вельмі важна, што прэмія Гідройца — это калектыўная справа. Асабіста для мяне важна быць часткай прэміі Гідройца якраз у тым сэнсе, за тую частку працы, за якую я адказваю у першую чаргу, это праца менавіта з журы. І я хацеў бы, каб вы аддзячылі сваімі апладысментамі тых людзей, праца якіх, напэўна, найбольш няўдзячная. Калі ласка, філосаф, эсеіст, тэорый літаратуры Валентин Ахедович, даследчык літаратуры, выкладчык, дацэнт кафедры беларускай літаратуры Гомельскага універсітэта Алла Брадзіхіна, літаратуразнаўца, таксама кандыдат навук, дацэнт, закладчыца кафедры замежнай літаратуры БДУ Ганна Бутэтчык, літаратурны крытык, драматург, казачнік, аўтар фэнтазі і много іншае, Пятро Васюченко. Таксама драматург і літаратуразнаўца Сергей Ковалёв. Сергей адказвае за міжнароднасць нашего журы, ён таксама дырэктар Інстытута славянскіх культур Люблінскага універсітэта. Таксама літаратуразнаўца і перакладчыца Марына Казлоўская. Літаратуразнаўца, эсеіст, архівіст Ціхан Чарнікевіч. Шчыра хацеў бы з вами падзяліць вагу вашай адказнасці, але я думаю, што ў нейкім сэнсе яе павінны раздзяліць усе. Дзякую. Здаецца, я зразумеў, на чым палягае неўдзячнасць. Вось пішаш, працуеш, а потым таксама драматург, таксама крытык. Давайте яшчэ раз падзякуем сябрам нашага журы. Сёлета яно эксперыментальнае, і паглядзім на вынікі. Мы зрабілі крок ад ангажаванасці пісьменніка, да пісьменнікі судзяць, ацэньваюць калегаў. Цяпер кожны з сябраў журы, прынамсі, вельмі важнай іпастасцю таго, што робіць літаратурны крытык і літаратуразнавец. Ці прывядзе гэта, ці прывяло гэта да большай аб'ектыўнасці, мы дазнаемся неўзабаве. А зараз я хочу абвесціць яшчэ адно вельмі важнае пачынанне і не абвесціць, а даць слова чалавеку, які кампетэнтней за мяне гэта зробіць. Праўда ж, акрамя магчымасці пабачыць вачыма і любіць вачыма нашу літаратуру, мы все цэнім асалоду успрымаць яе на слых. Давайте паслухаем чалавека, паэта і музыку Уладзя Ленкевіча, які прэзентуе праект «Сучасная беларуская літаратура на слых». Калі ласка.
Добрый вечер. Шмат часу займаць не буду. Сапраўды все ведаюць, што прэмія Гідройца гэта нешта большее, чым просто прэмія Гідройца раз на год. І як бы там хто не спрачаўся, яна ўсё роўна важная для развіцця беларускага літаратурнага працэсу. І дзякуй Богу, бальшыня прысутных тут можа пайсці, набыць кніжку, прачытаць яе ў электронным выглядзе, фізічна надрукаваную кнігу, але таксама хапаю ў Беларусі людзей з інваліднасцю па зроку, якія проста не здольны чытаць кніжкі ў звыклым для нас разуменні гэтага слова. І сёлета мы спрабуем сабраць сродкі на тое, каб адну з кніжак намінантаў з гэтай шасцёркі шорт-лістараў сёлетняй прэміі Гідройца агучыць і распаўсюдзіць у першую чаргу сярод людзей з праблемамі са зрокам. І таксама яна будзе даступная для ўсіх астатніх аматараў паслухаць аўдыёкнігі, і таму заклікаем усіх вас далучацца да гэтай кампаніі. Здаецца, гэта нейкая важная рэч, калі літаратары пачынаюць думаць, і проста аматары літаратуры, трошкі шырэй, чым вось кола самых зацікаўленых. Таму будзем удзячныя за падтрымку. Дзякуй. А зараз, прынамсі, фрагментамі ўжо ў аўдыафармаце і на слых, але і з выявамі аўтараў, якіх вы зараз побачите. Павел Северинец, Белорусалим. Так, стары, для цябе ёсць 3 навіны. Усе кепскія. З якой пачынаць? Усе кепскія? Тимур, ты што? Кампанія мне такі падарунак на 30-годдзе робіць? А табе 30? Малады яшчэ, усё наперадзе. А калі? Ты сёння, Тимур, сёння. Шкада, што сёння. Ладно, з мяне прэзент. Тым не менш, беларускі аддзел скарачаем, Осіфавіч. Ён цяпер у нас як частка Еўразіі пойдзе. Еўразіі? Што за чорт? Як скарачаем? Да у нас тут аснова, а Полацк, а прыбыткі за год. Ён памкнуўся ўстаць, але Тимураў позірк прымагніціў яго да крэсла. Сядзець, я сказаў. Мы вычарпалі гэты рынак, стары. З яго больш не выціснеш. Столь. Тимур показаў крэпкай даланёй на горла, і было ясна, што ён сыты ім, белазорам. Кадык хадзіў, як поршень, перадаваў высілкі на жаўлакі, і туды ўжо паступалі кавалкамі і Еўропа, і Азія, і Лацінская Амерыка. З новага году разгортваемся. Тимур, ды як? На сусветны ўзровень выходзім, Осіфавіч. Я разумею, вышыванкі, то, сё, кулёр, лакаль, але, стары, Беларусь не працуе за мяжой. Ну так-сяк у Расіі. На захадзе ўвогуле чхаць хацелі. Нашым сур'ёзным гасцям пофіг. А само па сабе гэта пустое месца. Зрэшты, за гэта мы яго і любім. Тое ж самае з мовай. Усе гэтыя пераклады, лацінкі. Я на адных перакладчыках штомесяц 1030 губляю. Рэальна закалябаўся ўжо. Тут усе разумеюць па-руску. Там in-English і хорош. Тимур, мы ж дамаўляліся. Гэта яшчэ не ўсё. Наконт пасады замдырэктара адкладзем. Ёсць пытанні па тваіх паводзінах, асабліва ў садсетках. Маіх паводзінах? Таварыш Белазор. Слово «таварыш» з вуснуў Тимура азначала, што ён губляе цярпенне і ледзянее ад волевага напружання. Мы выходзім, твою мать, на новы ўзровень. Ты што, не чуў ні храна? Сусветны стандарт. Трэба адпавядаць, так сказаць. Да, і трэцяе. Паколькі аддзел скарачаем, плюс па табе ёсць пытанні, гатавыя бонусы, сам разумееш. Тимур павольна апусціў далонь на свой шыкоўны, аграмадны чорны стол. І Белазор усёй спінай чуў, як яго сціскае прэс. Перасохла ў роце. Ён раптам ясна зразумеў, што яму ламаюць хрыбет. І не выпадкова менавіта сёння. Імгненны шал напоўніў яго да краёў. Да, Осіфы. І пра прыемнае. Танцаўшчыцу я ўсё-такі выбраў. Сёння прэм'ера. У парадку прэзента на 30-нік. Ты ўжо ўсё-такі дарослы хлопчык. Як-небудзь на днях можаш ацаніць. Вышэйшы клас. Тимур пільнаваў яго з гары прыцельна, як перад кантрольным стрэлам у галаву. Да ідзі ты са сваёй танцаўшчыцай. Белазор рэзка падняўся на ногі. Яны аказаліся ватнымі. Ён ледзь не асеў ад слабасці і ад гэтага азвярэў канчаткова. Эй,
не забывайся, з кім гаворыш. Цімур ватнуў у яго свой сталёвы позірк, і Белазор з-пад лба адчуў, што наліты крывёю твар цягне яго долу. Ён павярнуўся сыходзіць, скурчаны ад ярасці. Згроб са стала свой новенькі айфон, адмысловую эплаўскую замову з чорным квадратным экранам. Да, і Волі, прывет. Наўздагон насмешліва кінуў яму Цімур. І тады ён развярнуўся. Як разварочваюцца тыя, што шпурляюць молат, і серабрыстым айфонам зарадзіў проста ў гэтыя страшныя чорныя вочы. Да яго дайшоў дзіўны гук лопнутага металу. Цімур грымнуўся да сцяны, раскінуўшы рукі, і разляцеліся, крыляючы, зашчоўкалі па ўсім кабінеце пялёсткі корпусу, сімкі ды батарэйкі, усе адказаныя ды неадказаныя званкі, смс-кі, чаты, закачаныя відосы, трэкі, файлы і ўсе праекты цудоўнага жыцця у непагасным. Мадэлі чорных кубікаў з залатымі беларускімі літарамі, развівальныя камплекты для дзяцей, замовы магічных крышталяў з каштоўных камянёў для пантэону Всеслава Чарадзея з Полацка, раскошная калекцыя старажытных рунаў ды арнаментаў у шрыфтах, дамова наконт адпраўкі на еўрабачанне ад Беларусі блэк-фольк металёвага гурта «Ежа багоў», запампаваная ў памяць фантастычныя здымкі беларускага зорнага неба ад Віктара Малашчанкі на гіганцкія баннеры вакол будоўлі ў чорнага квадрата. Рассыпаўся нібы картычны, так і не пабудаваны домік пад Лагойскам з панелямі сонечных батарэяў на даху. Праекты аграмадных чорнага шкла, кубічных саркафагаў панад гістарычнымі раскопамі і смалянога бляску кубы, пастаўленыя на рог 90 градусаў, указальнікі з адрасамі беларускай лацінкай, толькі адчыненых аддзелаў непагаснага у Кіеве, Рызе, Варшаве, Маскве. Відавочна, у Цімура самае меншае страсенне мозгу, а мой раскроены чэрап, бо не ачомваўся ён прынамсі 3 хвіліны. Белазор паспеў праваліцца на ліфце ўніз, раз, выбегчы праз люстраны хол, 2, мінуць ахову на галоўным выхадзе, 3, і захлынуцца ад ледзянога паветра на Кастрычніцкай плошчы. Павел Северинец, Беларусалім. І годна завяршае гэтае прадстаўленне шорт-лістараў, фіналістаў, фрагмент з кнігі «Сім'я» Адама Глобуса. Ключы. Седзячы за кухонным сталом, маці расказала мне, як некалі сустракала новы 1966 год. Апавяданне падалося мне цікавым, і я запісаў яе словы. Пад Новы год пісьменнік Віктор Дайліда са Слуцка прывёз гуся. Я адмовілася гатаваць. Нават не хацела, каб у нашай кватэры збіраліся госці. Міру яшчэ і паўгода не споўніліся. Вырашылі занесці гуся да Галі Стральцовай і сустракаць Новы год у яе. Галя паставіла гуся ў духоўку. У яе кватэры сабралася шмат народу. Прыйшоў Володя Караткевіч. Прыехаў Гардзіцкі з жонкай. Памятаеш Гардзіцкага? Ён у Саюзе пісьменнікаў адказваў за сувязі з замежнымі краінамі. Дайліда быў таксама з жонкай. Я з тваім бацькам рэзала смажанага гуся. Мы сустрэлі Новы год і выйшлі на вуліцу. Наш бацька Чэсь узяў снежку і закінуў яе ў чужое вакно. На вуліцу павыскоквалі п'яныя мужчыны і пасунуліся да нашых біцца. Міша Стральцоў смяяўся. Наш бацька рабіў выгляд, што не мае ніякага дачынення да кінутае ў акно снежку. Гардзіцкі з Караткевічам крычалі, што яны ўсіх адмупяць, калі справа дойдзе да сапраўднай мужчынскай бойкі. Ніхто тады не пабіўся. Усе вярнуліся даядаць смажанага гуся. Я пайшла да Мірыка, легла і заснула. Пасярод ночы прачнулася, бо нехта корпаўся ў нашым замку. На пляцоўцы стаяў наш бацька і Володя Караткевіч. У бацькі быў ключ ад кватэры Караткевіча, а ў Караткевіча ад нашай кватэры. Як і калі яны памяняліся ключамі, незразумела. Раніцай бацька спытаў, ці чула я, як ён прыйшоў. Тады я пераканалася, што таямніца з абменам ключоў застанецца неразгаданай. Апавяданні. Тата расказваў, што ў маладосці ён вырашыў напісаць 100 апавяданняў. Калі хоць бы адно з сотні надрукуюць, буду пісьменнікам. Сваё першае апавяданне ён паслаў у беластоцкі тыднёвік «Ніва». І за гэта тату выключылі з універсітэта.
Студэнт, які вучыцца ў СССР, не павінен слаць лісты ў панскую Польшчу. Такое бацька пачуў ад універсітэцкага начальства. Другое татава апавяданне згубіў рэдактар Максім Танк. Здавалася, трэба скарыцца і кінуць пісаць. Але бацька верыў у сябе. Не дарма верыў, бо ягоныя ўнукі вывучалі татавы ўзорныя апавяданні ў школе. У мяне з літаратарствам было крыху інакш. Я задумаў напісаць 10 апавяданняў, каб стаць прафесійным пісьменнікам. Маё першае апавяданне называлася «Слом», а надрукавала яго Рая Баравікова 11 верасня 85 года. Як жа даўно ўсё тое было. 11 верасня 2001 маці ўбачыла ў тэлевізары руйнаванне Амерыкі. Яна падхапілася з канапы і пабегла па кватэры, каб падзяліцца з нашым бацькам жудаснай навіною. Яе так узрушыла ўбачаная вайна, што маці нават забылася пра бацькаву смерць. Цемра. Маці кажа, што ёй не хапае татавага храпення. Яно яе раздражняла. Шмат начэй яна з-за таго храпення не магла заснуць. А цяпер тое бацькава пахрапванне ўспамінаецца зусім інакш. Прачынаешся, услухоўваешся ў цемру. І здаецца, зараз пачуеш храп. Пачуеш і скажаш: «Слава, ты так храпіш, што я заснуць не магу». Ён прачнецца, павернецца на другі бок і скажа: «Ніна, ты адразу не засынай, бо тады я з-за твайго храпення да раніцы спаць не буду. Давай мы паспрабуем разам заснуць». Таты амаль 10 гадоў з намі няма, а маці ўсё услухоўваецца ў цемру. Музейныя рэчы. Мама дажыла да таго паважанага веку, калі вакол яе стала шмат музейных рэчаў. Школы і ліцэі папрасілі ў яе татавы рукапісы ўзнагароды. На яе дачы стаяў стол Владзіміра Караткевіча. У фотоальбоме былі арыгінальныя здымкі Івана Мележа і Міхася Стральцова. Калі ўсе гэтыя музейныя рэчы зрабіліся запатрабаванымі, мама і пакінула нас. Віншаванне. Маці, першы чалавек, хто раніцай віншаваў мяне з днём нараджэння. Гэтага страчанага назаўсёды віншавання мне будзе моцна не ставаць. Заўсёды. Адам Глобус, семья. Цяпер вы зусім пераканаліся, як нелёгка. Ці, можа быць, усё-ткі лёгка і адназначна працавалася сябрам сённяшняга, сёлетняга журі. Давайте у іх і пацікавімся. Калі ласка, на гэтую сцэну хочацца выцягнуць літаратурнага крытыка, літаратуразнаўца Сергея Ковалёва і літаратурнага крытыка, літаратуразнаўца Тихона Чернікевича. Калі ласка. Я не літаратурны крытык, я ў першую чаргу таксама драматург. Нягледзячы на тое, што я старэйшы за Тихона, Тихон уже 4-й год бярэ ўдзел у працы журы, а я першы. І я не адразу схадзіўся на гэта, таму што так сталася, што я пішу драматургію, даследую в асноўным паэзію, і проза не самы любімы мой жанр. І калі выявіў, што трэба прачытаць 30 ці 50 тэкстаў, мне спачатку, канешне, быў такі жарт. Но потым я подумал, что это цудоўная прыгода, экскурс у свет нашай беларускай прозы, ну і магчымасць пазнаць, што гэта за з'ява, такая прэмія Гідройц, як гэта ўсё адбываецца. Адбывалася ўсё вельмі цяжка у выніку, тому што прачытаць такі корпус тэксту это ўжо адно выпрабаванне, а потым выбіраць з усіх абсалютна розных мастацкіх метадаў, адсеивать, так сказать, некие найлепшие тексты. Заўсёды это вельмі цяжка все ідзе. Ну, насамрэч, і прозы становится менш, по-моему.
Мінулыя гады было больш ледзь не ў 1,5 разы. Но яна становіцца значна лепшая па напісанні. Тому заўсёды цяжка адбіраць. Ну а найбольш цяжка, канешне, ў апошні дзень. Фактычна гэта і быў сёлета апошні дзень. Сённяшні дзень мы спрачаліся, па-мойму, 4 гадзіны ці 3 дык дакладна. Бо ўвядзенне ў прэміі тое, што мы не мусім галасаваць баламі на паперках, якіх ніхто не бачыць. Мы мусім пераканаць аднаго у вартасці таго ці іншага чалавека для пэўнага месца. І дзякуючы этаму мы шмат даведаліся таксама адзін пра аднаго. І ввогуле чытанне гэтых кніг мела шмат неспадзянак. Весь час некаторыя аўтары паўтараюцца, што, напэўна, добра для літаратуры. У нас ёсць корпус сталых, такіх правераных часам аўтараў. Але кожны год з'яўляюцца новыя людзі, новыя асобы, новыя аўтары. Я са здзіўленнем убачыў, што мае 2 студэнты-семінарысты таксама напісалі па раману. Мяне гэта вельмі узрадавала, як кожнага выкладчыка гэта павінна цешыць. І тут, напэўна, уже шмат разоў казалі, што прэмія Гідройца – гэта выдатны каталізатар для развіцця прозы нашай. Это спрыяе развіццю. Нехта жартуе, што это каталізатар для развіцця графаманства. Это уже такое дыскусійнае пытанне. Але я заўважыў, як пашырылася межы таго, што мы называем прозай. Мне здаецца, што трэцяя частка вот этих тэкстаў гадоў 20 назад, яна б увогуле была не прынята до конкурсу, бо сказали б, гэта не проза. Так, насамрэч, мы маем лаўрэата у жанры нон-фікшн Дмітра Бартосіка, які сярод нас. Былі кнігі нон-фікшн, і, напрыклад, можна згадаць тую ж самую з-падляшча Ганну Кондратюк, якая ўвайшла ў лоўкіст. Ввогуле шмат стала жанчын у прозе. Па-мойму, вельмі добра, здорова і цікава. Яшчэ одно цікавае, можа трошки сумнае адкрыццё, якое я зрабіў, што мы, конечно, нібыта все аўтарытэтныя літаратуразнаўцы, карыстаемся рознымі метадалогіямі, тэорыямі, але часта мы гэта тыя кнігі, якія мы прачыталі, тыя тэорыі, якія засвоілі, як бы там ні было, мы часам свае густы попросту апранаем такую прыгожую абалонку літаратурных тэрмінаў, канцэпцыяў. Я калі ехаў сюды, так думаў, мне сорамна прызнацца, але тая кніжка, якая на мяне найбольш паўздзейнічала, найбольш спадабалася, не ўвайшла нават у доўгі спіс. І сёння, слава Богу, я пачуў, што адзін з членаў журі таксама прызнаўся, што яго любімая кніга не ўвайшла нават у доўгі спіс. Так ці інакш, мы все спадзяёмся, што тройка вам спадабаецца, і зычым добрых эмоцый пры абвяшчэнні лаўрэата. І на заканчэнне я хацеў бы звярнуцца да тых выдаўцоў, якія тут прысутнічаюць, таму што мне заўсёды здзіўляла адрозненне беларускай прэміі, напрыклад, ад прэміі польскай нейкай, якая таксама недавно падвяла высновы, ці нямецкіх прэмій, што у нас як бы прысуджэннем прэміі заканчиваецца гісторыя кнігі. Калі, напрыклад, на Польшы часта пачынаецца. Я ў мінулым годзе прыехаў з Польшы і захацеў прачытаць кнігу Макса Шчура, каб пабачыць, хто там перамог в гэтым конкурсе. Я яе не знайшоў у краме. Звычайна выдаўцы перавыдаюць, робяць новы наклад гэтым кнігам. Інакш атрымліваецца так, што ёсць прэмія, ёсць кніга, а дзеля чаго все это было? Это все ж таки трамплін, папулярызацыя і для аўтара, і для кніг. Хацелася, каб выдаўцы гэта улічылі. Шановные коллеги, я прошу вас не сыходить, Сергею, тихоня, вяртайтеся, калі ласка, на гэтую сцену. Я прошу таксама долучиться вельмі шановных, спадару Валентине, калі ласка, выходьте, спадару Петро, проходьте, калі ласка, на сцену. Вельмі шановные сябры журы, Марина Козловская, спадарыня Марина, спадарыня Ганна, поднимитеся, калі ласка, на гэтую сцену. Зараз симпатичный момент для фотографов. Мы не ведаем 3 призеров. Мы бачым на сцене сяброў журы. И мы бачым на сцене шорт
лістараў, якія атрымліваюць сваю заслужаную ўзнагароду, сёй-той з іх не адзіную сёння. Давайте привітаем Алла Брадихина, Ганна Бутырчик, Марина Козловская, Валентина Кудович, Петро Васюченко, Сергей Ковалев, Тихон Черникевич. А узнагароджваць яны будуць. Прошу подняться на гэтую сцену шорт-листера сёлетняй прэміі Владимира Орлова, аўтара танцаў над горадам. Мне казали, что у гэтай зале ёсць... Я помолчу хвилиночку. Владимир Орлов. Я бачу у гэтай зале Улю Бахарэвіч. Падыміцеся, калі ласка. Оля Бахарэвіч, якая прыехала з Нямецчыны, атрымлівае ўзнагароду за творчасць не чужога ёй чалавека. Не ведаю, ці ў зале ягоныя сямейнікі, але ён прысутнічае уласнай персоны. Адам Глобус. Традыцыйна не змог, не склалася, не прыехаў на гэтую цырымонію, але інтэлектуальна і духоўна ён незменна тут, бо читає, пільнує, тримає руку на пульсе сучасної літератури. Вінцей Смудров. Я б хотів попросити на эту сцену його видавця Геннадія Вінярського. Поднимитеся, коли ласка. Павел Северинец, автор книги «Белорусалим». Коли ласка на сцену. Анка Упала, авторка книги «На заснеженный остров». Дорогие фотографы, ловите имкнення. Миру и лагоды у белорусской литературы. Шчыры дзякуй, хто паспеў, той атрымаў выдатнае фота, хто не паспеў. Шановныя аўтары, займіце, калі ласка, месца у зале. Шановныя сябры журы, калі ласка, сядайце. Але мы, некаторых з вас мы патрывожым проста зараз. На гэтую сцену дзеля трымтлівага, трывожнага моманту ужо паўнавартаснай перамогі, але дзесьці яшчэ не зусім перамогі для ўшанавання трэцяга лаўрэата прэміі Гідроіца. Запрашаю сюды упершыню на гэтую сцену Тихона Черникевича. Нарэшце мы побачым літаратурнага крытыка і літаратуразнаўца Тихона Черникевича. Шановнае кіраўніцтва
Саюза беларускіх пісьменнікаў. Без вас гэтае ушанаванне абысціся ніяк не можа. Барыся, калі ласка. Борис Петрович. У мяне ў руках канверт, якога я не чытаў. Канверт, у куце якога напісана 3-е месца. Напевно, довго не буду томить. Я в напруженні. 3-м месцем і сертифікатом на видання книги в серой книгарні письменника Союза белорусских письменников за развитие смеховой культуры в сучасной белорусской литературы. А зробите паузу, может быть, присутные уже по смеховой культуре здогадаются, кого мела на увазе. Кто развивает смеховую культуру? Ганаруется книга «Заботься анёла» Вінцесі Мудрової. Спадар Геннадьевич, выходите, калі ласка. А я запрашаю на гэтую сцэну прадстаўнікоў акадэм-кнігі, якія вельмі прыемна падтрымалі пісьменнікаў. Ольга Пухоўская, калі ласка, падтрымалі лаўрэатаў, прызёраў кветкамі. Геннадзь, ці не маеш ты выпадкова тэкст 3-го лаўрэата, які нейкім чынам даведаўся, што ён перамог, падрыхтаваў прамову, папрасіў цябе агучыць? На жаль, тэксту ў мяне няма яшчэ. Правда, здагадваўся, што Вінцесі можа не быць. Але ж ён, бачыш, так літаратура займаецца працэсам, глядзіць у Фейсбуку, што і тэкст не даслаў. Геннадзі, але у нас ёсць аўтар. Аўтар. У нас ёсць ягоныя кнігі, а ў яго ёсць свой выдавец. Дзякуй вам. Мудрый Борис Петрович не сыходзіць з гэтай сцэны і мае абсалютную рацыю, бо зараз з ягоных вуснаў Борису мусіць дапамагчы хтосьці з журы, гэта яго прямы абавязак. Петро Васильевич, выходзьце, калі ласка. Петро Васюченко, які дапаможа нам, які ў адрозненне ад мяне ведае, што ў гэтым канверт. 2-е месца. За паспяховае укараненне еўрапейскай культурнай традыцыі в сучасны беларускі літаратурны працэс. Ну, здагадаліся, хто? Узнагароджваецца Альгерд Бахарэвіч, аўтар кнігі «Сабакі Еўропы». Оля, калі ласка, на гэтую сцэну. Бачылі б вы, а я гляджу на залю, колькі з'едлівых смешкоў вам за іх потым адказваць. І колькі шчырага спачування на міміцы на тварах шматлікіх прысутных прайшло. Альгерд Бахарэвіч, да якога абыякавых, по-мойму, у гэтай зале няма. Мы свой... Узнагароджанне творчай паездкі адбываецца 6-й раз, але пабыло на востраве Готланд толькі 4 пісьменнікі, і адзін пабыў тройчы. Гэта Альгерд Бахарэвіч. Ён будзе 4-й раз, а вы бачыце, што ягоныя кнігі з кожным разам становяцца ўсё больш толстымі і грунтоўнымі. Цяжка уявіць, якой будзе наступная кніга, якая напішацца на востраве Готланд. Віншую. Уля, і для вас з Альгердам кветкі ад Белкнігі, адной з найлепшых беларускіх кнігарняў. Я сказал Белкнігі. Акадэм-кнігі. Перш, чым я паклікаю тых, хто будзе уручаць. З Таніных вуснаў мы пачулі, што ў параўнанні з 2 апошнімі гадамі прэмія Гідройца зрабілась. Зноў набывае
большее и большее наполнение. Самый час пригадать еще раз фундатараў премии. Дякую, щирый дякую адвокатскому бюро Бараўцовай Салей. Щирый дякую Террасофту. TAA и XXP Capital. Юрий Зисер. І ў трывожным беларускім свеце часам, дзе спонсор па-ранейшаму гатовы рабіць штосьці шчырае, але не заўсёды гатовы крычаць пра гэта на кожным скрыжаванні. Давайте мы падзякуем таму, што напісана ў канцы гэтага ліста і іншыя. Мы нашчадкі партызанаў. Будзе правільна, калі ў гэтай цырымоніі, праўда ж, паўдзельнічае леташні, апошні і некалькі секундаў, як апошні, бо зараз мы пачуем 7-га імя. 6-й лаўрэат прэміі Гідройца Зміцер Бартосік. Ён тут у зале. Падыміцеся, калі ласка, на гэтую сцэну. Я прошу таксама критика, таксама драматурга Сергея Ковалева. У мяне просьба да шановных наших літаратурных мужоў. З вуснаў аднаго мы пачуем імя пераможца, а другі, можа быць, прадставіць яго так, каб мы здагадаліся, хто ён па тым вердыкце мудрым журы за што. А ніякай цырымоніі не было б паўнавартаснай без удзелу у ёй старшыні беларускага ПМ-цэнтру Тацяне Недбай, якая ганаруе пераможца. Калі ласка, прывітайце гэтую троіцу. Номинация «За что?». А вы отгадываете. За аднаўленне містычнай традыцыі беларускай прозе 21-го стагоддзя. Дзе з'явілася гэта містычная традыцыя беларускай літаратуры, у якім рэгіёне, в якім стагоддзі. Прыгадвайце гісторыю літаратуры, у вас некалькі хвілін на гэта, бо зараз Зміцер Бартосік назаве імя. Владимир Орлов. Да и сябры, я присвячаю эту премию всем моим танцоркам и танцорам, якія і цяпер працягваюць танчыць на дахах гарадоў гэтага і ўжо іншага свету. Я удзячны Полацку, где все мы почали танчить. Я вдячный выдавецтву Логвинов, якое выдало эту книгу. Вдячный сябрам журі, якія її прочитали. И вдячный всем вам, мои дорогие читачи. Дякую.
Владимир Орлов, «Танцы над городом». И калі мы хвалюемся, калі у нас пераймае дыханне, калі складана залежныя сказы кепска праходзяць нам праз горла, мы выцираем слёзы і слухаем музыку, якой делятся з нами прекрасные Apple Tea. Apple Tea! Таким чынам толькі што завяршылася цырымонія ўзнагароджання пераможцаў прэміі Мегідройца і першую прэмію шматгадовы сябра журы. Выбітны беларускі пісьменнік Владимир Орлов атрымаў. Віншуем, спадару Владимир, мы з вами гутарылі перад тым, а вы адчувалі, што нешта ёкала вас сэрца? Ці ведалі, ці як вы? Ну, я, вядома, не ведаў. Я сам працаваў у журы і ведаю, што да апошняга моманту пераможца не ведае. Ну, я сказаў, напэўна, ў сваім слове все, што я адчуваў гэтае мненне. Я не хочу паўтарацца. Мне застаецца працягваць эту традыцыю, за якую я атрымаў прэмію сёння. Для вас гэта прызнанне дадатковае, ці вы лічыце, што гэта заслужаны нейкі такое падсумаванне, ці это аванс на будучыню? Я думаю, что это ни одно, ни другое. Вы ведаете, вот жывеш нейкі час, пішаш вершы, пішаш кнігі, прысвечаныя гісторыі Беларусі, але табе пачынае сніцца, пачынае стукацца з цябе зусім іншая кніга, зусім не падобная на тое, што ты пісаў раней, можа быць падобная на краявід з ментолавым пахам, які нарадзіўся уже на мяжы стагоддзяў. І яна спачатку сніцца, а потым не дае заснуць. І ты адкладаеш усё і пачынаеш пісаць яе. І пішаш яе у сваім родным Полацку, які для мяне альфа і омега, на якім я са сваімі героямі сапраўды пачаў танчыць. Так нараджаюцца танцы над горадам. А потым зноў жа абсалютна неспадзявана для аўтара нараджаецца другая аповесць з этой кнігі «Чорны чалавек на зелёнай канапе». Аповесць пра тое, як пісалася першая аповесць. І некалькі раздзелаў вельмі важных з першай аповесці. Яны ўзнікаюць толькі ў другой аповесці, іх няма ў першай. Ну, а третья аповесць «Дом з дамавікамі», яна таксама нарадзілася абсалютна нечакана, непарыўна звязаная з дзвюма першымі. І, можа быць, гэта цікавая гісторыя. Была прэзентацыя ангельскага перакладу маёй кнігі «Краіна Беларусь. Ілюстраваная гісторыя ў Швецыі». І потым мне наладзілі невялікае турнэ па старажытных шведскіх гарадках. І на сустрэчы в адной з бібліятэк жанчына, вельмі прыгожая,
якая цудоўна, адэкватна рэагавала на тое, што я казаў пра пераклад, раптам задала мне пытанне: ці ёсць у вас, беларусаў, такія істоты, як нашы дамавікі, вадзянікі, прабачце, ці ёсць у вас такія істоты, як нашы ундзіны, гномы, эльфы, тролі? І я сказаў, што мы не абдзеленыя, вы нам можете позайздросить нашим домовикам, водяникам, русалкам, хвостатам, нагатам. Я могу вам прочитать целую лекцию, сказал я, але я буду вельми стислый. Я не поспел скончить, як она ускочила со своего места и сказала: мистер Орлов, усе гэта істоты живут у мяне дома, на гарышчы, в сутарэнні, в саде. Я вас вельми запрашаю спыніцца ў мяне, пажыць, колькі вы захочаце. У гэтых моих суседзяў ёсць нават свой маленькі аркестрык. Разумееце? Вот этой вот выпадак, здавалася б, неверагодны, фантастычны, ён быў у жыцці, і дзякуючы яму і нарадзілася гэта аповесць «Дом з дамавікамі», якая абсалютны працяг дзвюх першых. Вы вельмі цікава расказалі пра то, як нараджалася гэтая кніжка «Танцы пад горадам», пра пакуты і радасць творчага працэсу. І не магу не спытаць у вас, гэтая кніжка ўжо выйшла. А што зараз вам сніцца? Ці што не дае спаць? Які наступны? Вы ведаеце, я вельмі прымхлівы чалавек, я вам не скажу. Таму што іначай нам будзе вельмі цяжка нараджацца. Гэта кніжка, якая сніцца, якая стукаецца, якая нараджаецца ўжо ў такіх хаатычных запісах, у запісах дыалогаў, мізансцэнаў. Вось, не скажу. Ну, тады будем просто чакаць ваших новых кніжак. Ну, па-першае, будем чытаць вось гэтую кніжку лаўрэата прэміі імя Ежы Гідройца «Танцы над горадам». Сімпатычны томік у руцэ аўтара Уладзімір Арлоў, сёлетні лаўрэат прэміі імя Ежы Гідройца. Дзякуй вам вялікі. Я папрошу аўтограф, калі можна. Як пісьменнік заўсёды мае у сябе ў кішэні ручку. А тым часам імпрэза працягваецца, хвалюючы момант. Людзі абмяркоўваюць лаўрэатаў, хто атрымаў першае, хто другое. Як ужо згадаў вядоўца імпрэзы Андрэй Хаданович, некаторыя ў зале усміхнуліся ці паспачувалі Альгерду Бахарэвічу, які трэці раз на другую прыступку становіцца. Ну, але ён яшчэ малады пісьменнік. Вось гэтыя другія месцы заслужаныя, лічу. Ён сапраўды таксама таленавіты пісьменнік, заслужаныя другія месцы, і будуць яго падштурхоўваць, відаць, для наступных творах, да наступных удзелаў. А вось Уладзімір Арлоў ужо больш не зможа прэтэндаваць на прэмію Ежы Гідройца, таму што лаўрэаты гэтай прэміі больш удзельнічаць не могуць у конкурсе. Могуць быць толькі ў журы, правда? Не, вы ведаеце, я буду пісаць новыя кнігі. Але в прэміі не будете удзельнічаць у конкурсе, бо ўжо ўсё. А кнігі будете пісаць, хай будуць новыя конкурсы, хай будуць новыя лаўрэаты, хай развіваецца беларуская літаратура. Вельмі прыемна было на гэтай імпрэзе бачыць шмат маладых твараў, шмат пісьменнікаў, літаратараў, усіх людзей, каму неабыякавае беларускае слова. Мы гэтую сваю жывую трансляцыю. Дзякуй вялікі, спадар Уладзімір, за гэтую кніжку, якая стала лаўрэатам. Падыходзяць іншыя чытачы. Гэтую кніжку можна яшчэ купіць тут у распаўсюднікаў беларускай кнігі. А вечарына тым часам працягваецца ў такім нефармальным ключы, а мы будзем завяршаць наш жывы эфір з уручэння, 7-га уручэння прэміі імя Ежы Гідройца. Яшчэ раз віншуем лаўрэата Уладзіміра Арлова. А з вамі быў на гэтай імпрэзе Валер Каліноўскі. Да сустрэчы в эфире.